Я Воронка Валерия Сергеевна, настаўнік беларускай мовы і літаратуры Полацкай дзяржаўнай гімназіі нумар 1 імя Францыска Скарыны. Скончыла Віцебскі дзяржаўны універсітэт імя Пятра Міроновича Машэрава па спецыяльнасці беларуская філалогія, літаратурна-рэдакцыйная дзейнасць. Я толькі пачынаю свой педагагічны шлях, але ўжо гатова падзяліцца з вамі сваёй метадычнай распрацоўкай. Прадстаўляю вашай увазе план-канспект урока па беларускай мове ў 6 класе, падагульненне і сістэматызацыя вывучанага па тэме лічэбнік. Для таго, каб трымаць увагу вучняў падчас урока, я выкарыстоўваю розныя віды дзейнасці. Франтальнае апытванне – гэта эфектыўны спосаб актывізацыі ўвагі, паўтарэння матэрыялу і ацэнкі падрыхтоўкі ўсяго класа за кароткі час. Індывідуальная дзейнасць. Дзякуючы індывідуальным заданням вучні могуць самастойна вырашаць вучэбныя задачы і прааналізаваць свой узровень падрыхтаванасці па тэме. Праца ў парах стварае умовы для ўзаемаадукацыі і абмену меркаваннямі, развівае камунікатыўныя навыкі. Формы, метады і прыёмы адабраны строга ў адпаведнасці з дыдактычнай мэтай, псіхафізіялагічнымі асаблівасцямі вучняў 6 класа і рэальным узроўнем іх моўнай кампетэнцыі. Спалучэнне тэарэтычнага паўтарэння, практычных практыкаванняў рознай ступені складальнасці, гульнявых тэхналогій, міжпрадметных сувязей і патрыятычнага кампанента адпавядаюць патрабаванням да сучаснага урока. Робяць урок збалансаваным, матывуючым і эфектыўным для дасягнення запланаваных адукацыйных, развіццёвых і выхаваўчых вынікаў. Дзякую за магчымасць удзельнічаць у ярмарцы метадычных распрацовак. Жадаю ўсім поспехаў!